Абарона і змаганне з умоўным праціўнікам у глыбокім. Сумеснае стратэгічнае беларуска-расійскае вучэнне «Захад-2017» выходзіць на завяршальны этап. Нетрывіяльны погляд на класічныя сюжэты. У адным з касцёлаў Віцебска з'явіліся фрэскі з выявамі сусветна вядомых асоб сучаснасці. У эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. Сумеснае стратэгічнае беларуска-расійскае вучэнне «Захад-2017» выходзіць на завяршальны этап. Па яго задуме прадугледжана, што на тэрыторыю Беларусі і Калінінградскай вобласці Расіі праніклі экстрэмісцкія групы, каб дэстабілізаваць абстаноўку ў саюзнай дзяржаве. Асобныя этапы вучэння праходзяць і на тэрыторыі Віцебскай вобласці. Так, каля 200 байцоў вызвалялі глыбока ад умоўных тэрарыстаў. Тэрытарыяльныя войскі разам з прадстаўнікамі сілавых структур раёна адпрацоўвалі сумесную абарону важных аб'ектаў і змагаліся з умоўным праціўнікам. Затым, як вопытныя байцы выконвалі нялёгкія задачы, назіраў Артур Смалякоў. Ведётся штурм здания. Такія кадры заўсёды выглядаюць эфектна. Пыл у паветры, ваенная тэхніка, гучныя стрэлы. За лічаныя хвіліны пустыя будынкі і сельскія дарогі становяцца тэатрам баявых дзеянняў. У глыбокім ладзіцца стратэгічнае вучэнне «Захад-2017». Сцэнарый абарончы. Кожны эпізод пад пільнай увагай кіраўніка вобласці. Сцэна нумар 1 – затрыманне злачынцаў на транспарте. Территориальная оборона – это прежде всего защитить свою территорию. Предприятия, заводы, фабрики, там, где производятся продукты питания и так далее, и тому подобное. Водозаборы, электричество. То есть это наша задача. Для этого региона это колоссальный опыт. Мы не зря сегодня работаем с председателями районов Витебской области, в целом здесь, чтобы все видели, понимали, как это делается. Я хочу еще раз сказать, это уже не игра. Этим нужно заниматься и заниматься на профессиональном уровне. Імклівыя падзеі, імгненная рэакцыя герояў дня, развіццё дзеянняў дынамічнае. У насычаным раскладзе глыбоцкіх рэйдаў абарона стратэгічна важнага аб'екта ад нападу ворага і вызвалення заложнікаў у населеным пункце. Выратавальная аперацыя праходзіць без эксцэсаў. Самае важнае – абысціся без ахвяр сярод мирнага насельніцтва. И вот сегодня на занятиях мы отрабатываем этот вопрос, обращая внимание и руководителей, и руководителей местных органов власти, что в первую очередь они ответственны за то, что при проведении мероприятий стабилизации обстановки в первую очередь уделялось первостепенное значение – это обеспечение безопасности населения. Старшыня аблвыканкама адзначае, да вучэнняў глыбачане падрыхтаваліся добра. За плячыма велізарная праца па мабілізацыі насельніцтва і фарміраванні штаба. У тэрытарыяльныя войскі на час вучэнняў закліканы каля 200 жыхароў. Перад пачаткам захаду яны 2 тыдні правялі на зборах, дзе ўзгадалі неабходныя навыкі. Для кожнага з іх і для кіраўніцтва раёна гэтыя манёўры сталі вялікай школай і каштоўным вопытам. Сегодня я вижу, глубочане прониклись сознанием, что, не дай бог, над нашей глубочиной угроза опасности. И вот сегодня те практические мероприятия, которые проходят, мы видим, и радужка, мы видим, как ответственно несут службу наши часовые, как работают патрули, как работают РОВД, как работают РУЧС, КГБ. Все службы работают взаимодействие. Ні дрэннае надвор'е, ні маштаб вучэнняў не перашкодзілі каардынацыі дзеянняў. Кіраўнік вобласці вынікамі агляду задаволены і гатовы падзяліцца планамі на будучае. Стаць ваенным палігонам і навучыцца адбіваць напады умоўнага ворага трэба будзе кожнаму раёну Віцебскай вобласці. Быць у поўнай баявой гатоўнасці для тэрытарыяльнай абароны – задача нумар 1. Артур Смалякоў, Леонид Табола, навіны Глыбоцкі раён. Наступствы цыклона Томас, які завітаў на Віцебшчыну, ліквідаваны. Найбольш пацярпелі ад непагадзі заходнія раёны вобласці. Так, у Браславе ўзровень вады склаў ад 30 до 50 сантыметраў. У зону падтаплення трапілі мясцовы аддзел адукацыі, дзіцячы сад, школы, прыватныя падвор'і і аўтамабільныя дарогі. На адпампоўванне вады былі задзейнічаны спецыялісты з раённага МНС.
В течение нескольких часов вода постепенно сошла, однако по улице Гагарина еще в течение дня производилась откачка воды. В результате происшествия эвакуация жильцов и работников предприятий не проводилась, условия жизнедеятельности населения не нарушены. На территории Витебской области было обесточено 214 населенных пунктов. В настоящее время везде электроснабжение восстановлено. На данный момент какой-либо дополнительной информации о последствиях сильного ветра к нам не поступает. По прогнозах синоптиков, циклон Томас с ливнями и ветрами покидает территорию Витебской области. Уже на завтра яны обещают каля 16 градусов тепла и без шквалистого ветру. Дырэктар аднаго з прадпрыемстваў ЖКГ Полскага района прадстане перад судом за хабар і крадзеж шляхам злоўжывання службовымі паўнамоцтвамі. Расследаванне па матэрыялах аддзела па барацьбе з эканамічнымі злачынствамі завершана. Следчыя высветлілі, што кіраўнік на працягу 3 гадоў заключаў са знаёмымі прадпрымальнікамі дагаворы падраду на сэрвіснае абслугоўванне станцыі абезжалезвання ў некалькіх вёсках Полскага района. Затым даваў указанні бухгалтарам першачаргова аплаціць гэтыя паслугі і за гэта браў грошы. Следства устанавіла 26 фактаў атрымання хабару на агульную сумму больше за 2600 рублёў. Директор, пользуясь служебной картой для заправки автомобиля бензином, искусственно создавал излишки топлива в топливном баке и вносил ложные сведения в путевые листы на служебный автомобиль, которым он пользовался. Таким образом, он похитил более 180 литров дизельного топлива и 80 литров бензина, причинив ущерб жилищно-коммунальному хозяйству в размере более 310 рублей. У ходзе следства накладзены арышт на маёмасць дырэктара прадпрыемства. Ён прызнаў сваю віну і цалкам выплаціў незаконна атрыманы доход. Таму замест утрымання пад вартай яго адпусцілі пад залог. Былому кіраўніку пагражае да 10 гадоў пазбаўлення волі з канфіскацыі маёмасці. Дарэчы, гэта не першая за апошні час крымінальная справа ў дачыненні камунальнікаў Полацкага рэгіёну. Хутка прымаць разважлівыя рашэнні, валодаць магіяй лічбаў і віртуозна кіраваць аўтамабілем. Конкурс прафесійнага майстэрства сярод кіраўнікоў, галоўных бухгалтараў і вадзіцеляў-інструктараў абласной арганізацыйнай структуры ДТСААФ сабраў у Віцебску 11 каманд і 60 удзельнікаў з усіх рэгіёнаў вобласці. За спаборніцтвамі сачыў Сергей Мисураін. Выпадковых людзей тут не сустрэнеш. Ва ўрачыстым страі толькі прафесіяналы сваёй справы. За іх плячыма дзесяткі год работы ў ДТСААФ. А гэта дысцыпліна, адказнасць і парадак. Невыпадкова нашы землякі на працягу 3 гадоў становятся пераможцамі рэспубліканскіх спаборніцтваў. Последние 3 года мы увозим первые места с аналогичных конкурсов нашей республики, где принимают ДТСААФовцы всех регионов, всех областей. Конкурс пачалі майстры вытворчага кіравання аўтамабілямі. Вадзіцелям трэба было за максімальна кароткі час праехаць па вучэбнай пляцоўцы і без памылак выканаць усе элементы. А каб ускладніць выпрабаванне, арганізатары перад стартам прапанавалі здаць удзельнікам правілы дорожнага руху. Это аксиома, что для того, чтобы учить, надо самому знать. Поэтому мы добавили в сам практический конкурс по практическому вождению, добавили элемент сдачи и правил дорожного движения. В экстремальной ситуации должен тоже уметь разобраться в дорожной обстановке и принять правильное решение. Роў рухавікоў, візгат тармазоў, шматлікія перагазоўкі і збітыя фішкі. Прафесіяналы называюць гэта піжонствам. Для таго, каб апярэдзіць канкурэнтаў, некаторыя вадзіцелі рызыкавалі і ў большасці выпадкаў зараблялі штрафныя балы. А прыкладам сапраўды прафесійнага ваджэння можа служыць выступленне Віктора Рубаніка. Майстар Шаркаўшчынска-Міёрскай міжраённай структуры ДТСААФ, бязменны пераможца абласных і рэспубліканскіх турніраў. За 10 год працы на запасе ў велізарны вопыт, якім падзяліўся і з нашай здымачнай группой. Ну, работаю. Вот весь залог успеха. Работаю, совершенствуюсь, в интернете все высматриваю, какую-то литературу. Практику, теорию, методики других людей изучаю. Юра Краснова, вот есть такая замечательная методика по вождению. И вот так получается. Спаборніцтвы ладзіліся на працягу 2 дзён. Сярод кіраўнікоў лепшыя веды прадэманстраваў старшыня глыбоцкага падраздзялення ДТСААФ Максім Алексін. У бухгалтарскай справе перамагла бараслаўчанка Таццяна Клакоўская. А сярод вадзіцеляў-інструктараў перамогу святкаваў Віктор Рубанік. Сергей Мисурагін, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск.
Больш за 7 гадзін жывога гуку ад Белай Русі. Грандыёзны рок-марафон ператварыў галоўную пляцоўку Новополоцку ў сапраўдную танц-пляцоўку пад адкрытым небам. Перад публікай выступілі 12 калектываў з розных гарадоў. Іх арганізатары выбралі з 5 дзясяткаў рок-груп, якія падалі заявы на ўдзел. Музычны марафон прайшоў пад дэвізам «Новополоцк – город без наркотиков». Мы помним, что в 80-х, 90-х годах Новополоцк и Полоцк – это были рок-столицы Беларуси. Все это знают. В свое время были традиции утеряны, но вот последние годы мы возобновляем. И те старожилы, которые приходят, они говорят, что сердце радуется, что рок жив. Крутой звук, крутая публика. Это просто сумасшедший отрыв был внизу. Рок-марафон у Новополоцку праходзіць ужо не першы год. Уваход на танцпляцоўку бясплатны. Дадатковым бонусам для гледачоў стаў розыгрыш падарункаў у паўзах паміж выступленнямі. Нетрывіяльны погляд на класічныя сюжэты. У адным з касцёлаў Віцебска з'явіліся фрэскі з выявамі сусветна вядомых асоб сучаснасці. У намаляваных на сценах храма постацях можна пазнаць палітычных лідараў, заўважыць трактары, нават дзяўчыну ў міне. Сваё бачанне біблейскіх гісторый прадэманстраваў сталічны мастак Уладзімір Кандрусевіч. Вольга Шмаргун на ўласныя вочы ўбачыла насценныя роспісы ў даволі смелай інтэрпрэтацыі. Галоўная ідэя унутраным аздабленні храма была менавіта такая, каб падкрэсліць тую барацьбу, якая адбываецца ў свеце паміж цемрай і святлом. Колеравая гама даволі стрыманая, перавалодвае шэры, светлавыя акцэнты якраз на фрэсках. Сюжэт цэнтральнай і самай вялікай пра будучае ў васкрэсенне Хрыста. Тут выявы вайскоўцаў у камуфляжы і анёлаў з саксафонам і бас-гітарай. Яшчэ 5 невялікіх фрэсак у бакавой капліцы. Тут сучасны Віцебск і аднаўленне былога касцёла святога Антонія Падуанскага. Храм на ратушнай плошчы быў разбураны ў сярэдзіне 20-го стагоддзя. Аднак позірк прыкоўвае фрэска пакланення каралёў і жабракоў. На ёй асобы пазнавальныя. Вы бачыце тых сучасных палітыкаў, гэта інтэрпрэтацыя толькі. Насамрэч, тыя роспісы, якія мы бачым, нельга іх тлумачыць у палітычным кантэксце сённяшняга часу. Але калі тлумачыць вось гэты роспіс, мне б хацелася ўсё ж такі прыгадаць тое, што гаворыць Біблія. І станецца ў апошнія дні не ўзніме народ на народ меча і не будуць больш вучыцца ваяваць. Сам настаяцель бачыць у выявах выключна прадстаўнікоў 3 розных рас, а кожны з прыхаджан касцёла вольны ўбачыць нешта сваё. Вернікі задаюць пытанні, і айцец Вячаслаў толькі вітае такое мастацтва, што прымушае людзей задумацца. Аўтар фрэсак, член Саюза мастакоў Беларусі Уладзімір Кандрусевіч. Майстэрства насценнага роспісу ён спасцігаў у Італіі, Аўстрыі і Германіі. У Віцебску працаваў больш за 3 гады. Ідэю зрабіць класічныя біблейскія сюжэты больш зразумелымі сучаснаму чалавеку мастак революцийный не личить. Мои главные интересы – это то, чтобы искусство и религия отвечало каким-то процессам современным, которые происходят в обществе. И вот в этом мой основной интерес. Меня очень беспокоило, в принципе, продолжает беспокоить ситуация, скажем, с нашими ближайшими соседями. Вот мне бы очень хотелось, чтобы наши ближайшие соседи жили в мире. Па словах мастака, перавесці класічныя біблейскія сюжэты ў сучасную плоскасць яго прымусіў у тым ліку і сам выгляд касцёла. Гэта перабудаваны дом культуры. І хаця зараз мала хто пазнае ў ім светскую пабудову савецкіх часоў, традыцыйныя фрэскі тут выглядалі б неарганічна. Уладзімір Кандрусевіч распісваў каля дзесятка касцёлаў па ўсёй Беларусі, большая іх частка ў Віцебскай вобласці, у Полацку, Расонах, Чашніках. Аднак такі нетрывіяльны погляд на хрысціянскае мастацтва аўтар увасобіў у жыццё ўпершыню. Вольга Шмаргун, Ян Пчэльнікаў, навіны, Віцебск. На гэтым наш выпуск завершаны. Бісквітнае пірожнае Snow Max и рулеты Мамита – салодкія партнёры прогнозу надвор'я. Бисквитный рулет Мамита и пирожные Snow Max с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом. У
ближайшие сутки по области будзе воблачна з праясненнямі, ноччу пераважна без ападкаў, днем у асобных раёнах кароткачасовыя дажджы. Ветер ноччу пераменных напрамкаў, днем усходні 4-9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы плюс 6-11, днем 13-18 градусаў цяпла. У Віцебску воблачна з праясненнямі без ападкаў. Ветер пераменных напрамкаў, днем усходні 4-9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 7-9, днем 14-16 градусаў вышэй за 0.